1551 год. Миколай Радзівіл Чорны прыязджае да свайго брата Яна. Ян! Вітаю, Яне. Чаго клікаў, ты ж ведаеш, у мяне работы па вушы. Миколай, я хотел поразмаўляць. Поразмаўляць? Раней трэба было размаўляць, а не пісаць скаргі вялікаму князю. Миколай, ты ж ведаеш, я хворы. Можа, ўжо і не давядзецца вось так з табой сустрэцца, каб пабачыць адзін аднога. Ты кажаш, хворы? А хто цяпер здаровы? Мне самому ногі страшна баляць. А я, між іншым, гэтымі нагамі абышоў палову Нямецчыны, каб здабыць князькі тытул, у тым ліку і табе. І што я атрымаў падзяку? Злосць і сваркі з твайго боку. Я клапаціўся пра цябе, а ты мне ўвесь час жыць не даваў. То маёнткаў табе было мала, маіх табе хацелася, то я тытул атрымаў ад вялікага князя, і гэта табе было кепска. Што ты ад мяне хочаш? Браце, можа, гэта падасца табе дзіўным і нечаканым, але я хачу памірыцца. Памірыцца? Памірыцца? Ты ўвесь час казаў, што я не так жыву, што я не так раблю. Калі маёнткі дзялілі, ты дайшоў да таго, што абяцаў, ты кляўся не пакінуць мне і гузіка лішняга. І ўсё гэта ў прысутнасці паноў радных і вялікага князя. Миколай, я ведаю, шмат было крыўдаў паміж намі, але цяпер я не ведаю, колькі мне жыць засталося. Прашу цябе, дзеля Бога, дзеля ранаў Ісуса Хрыста, давай паразмаўляем як браты. Можа, гэта апошняя наша з табою размова на гэтай зямлі. Не, я не жадаю з табой размаўляць. Бо ты не толькі мяне, ты і род Радзівілаў не шануеш, паддаўся да нейкіх евангелікаў. Цябе не цікавіць не тое, што пра наш шляхта скажуць, не тое, што як твае ўчынкі адаб'юцца на маёй службе. Я канцлер! На маіх плячах цэлая краіна, а брат у мяне евангелік. Ты ніколі не цікавіўся пра мяне. Ты дбаў толькі пра сябе. Миколай, стой! Я разумею, мяне цяжка прабачыць. Я грэшны чалавек, але наш Господ святы. І калі немагчыма паразмаўляць, прашу цябе прыняць ад мяне адну рэч. Гэта Біблія, выкладзеная нашай умовай, доктарам Францішкам з Карыну з Полацка. Яна надрукавана яму вільна. Гэтую Біблію я заўсёды імкнуся мець пры сабе. Вазьмі, прашу, вазьмі. Пакінь гэтую Біблію сабе. Гэта ж твая маёмасць, князь Радзівіл. З Богом, брат, я буду молиться за тебе. З одного боку, шкода королеву нашу, небожчицю Барбару, що так рано сійшла со світу, а з іншого вже ясно, що панованню Радзівілаў надоходить конец. Почекайте! Радзівілы ранее поміж собой не вельмі сябравалі. А тепер уже, мабуть, зусім перегрызуться. Ви чули, як яны маёнткі поміж собой дзялілі?
Не. Сварыліся. Казалі, падзелім усё пополам. А калі няроўны лік хлопаў будзе, дык і тых рэзаць на часткі. Не можа таго быць, што пані кажа. Не паверу, каб людзей на часткі пілаваць збіраліся. Ну, людзей то, можа б, і не пілавалі. Ёсць усё ж такі ў нас у Літве статут. А кареты, будынкі можна падзяліць на часткі? Я пра што? Праўду прымаўка кажа. Каго Бог карае, у таго найперш розум адымае. Што вялікі князь зараз так пакутуе, да і мы разам з ім? Так, моя мілая Караліна. Гэта ж ён пераканаў Сойм і паноў раду, што без Барбары вялікі князь і кароль памрэ, а дзяржава застанецца без монарха. Праўду кажуць, ён ездзіў у Вену да імператара і прыдбаў тытулы сабе і брату, каб Барбару прызналі парай Жыгімонту. Ён жаніўся з 15гадовай Альжбеты толькі за тым, каб здабыць тытул польскага графа. Ён ва ўсім вінаваты. Хто гэта ён? Пра каго размова ў гэтакі позні час? А што, шаноўны пан Ян не ведае, хто кіруе нашай краінай вялікім княствам літоўскім, калі кароль і вялікі князь сядзіць у Кракаве? Мікалай Радзівіл. Менавіта ён, яснавяльможны наш канцлер, каго за вялікую густую бараду празвалі чорным. Але чорная яго не толькі барада, але і душа. Канец хутка будзе Радзівілам. Пасля смерці Барбары вялікі князь хутка забудзецца пра яго заслугі-паслугі. І Радзівілам давядзецца саступіць першае месца ў Літве іншым, больш годным людзям. Дай жа Бог, панове, каб і для чорнага надышоў чорны дзень. Конец Радзівілам. Канчатковы конец. Хвилиночку. Чекайте, хвилиночку. Тут лист до вашей княжской мости. Пакінь, я пачытаю заўтра. Так гэта ад Ангелікаў. Яны прасілі перадаць тэрмінова. Добра, пакінь, я пачытаю заўтра. Гэтым лістом паведамляем пана нашаму канцлеру, што літасцівы наш пан Ян, брат вашай княжскай мосці, пакінуў гэты свет. Наш пан Ян, брат вашай княжскай мосці, пакінуў гэты свет і пайшоў да Господа. У сваім тастаменце ён просіць перадаць вам Біблію, якой ён штодзённа карыстаўся, выконваючы апошнюю волю святой памяці Яна Радзівіла, перадаем вам ягоную Біблію. Прабач мне, Яне, што я не пачуў цябе. Господ, даруй мне, што я не паслухаў цябе, Господ. Навошта я адкінуў руку, працягнутую руку роднага брата? Дні чалавечыя, як трава, як польная краска, так ён цвіце.
Пройдзе над ім ветер, і няма яго, і месца ягонае ўжо не пазнае яго. А ласка Гасподня ад веку і да веку тым, хто баіцца яго. Не стала Барбара, і святло паблякла. І вось цяпер Ян. І сам я ўжо не ведаю, ці хутка мой канец. Яне, што ж ты хацеў сказаць мне, браце? Пробачьте, пробачьте. Вильня, 1553 год. Что? Что мне сказали? Я сказал, Вильня, 1553 год. 2 года прошло. Ясно, вельможный пан Николай. До вас прибыл шановний пан Астафій Волович. Вітаю самого працавітага і знаного працівника начальної канцелярії «Заход є справа». Вітаю, пан канцлер. О, бач, ти працюєш, не шкодуючи себе. Правда, видать, люди кажуть, що ти 2 роки вже не спиш, а ночі проводиш у канцелярії, складаючи документи. А, не все так страшно, пане Астафію, але праці так шмат, що спать сапраўды няма калі. Дык про якую справу ти хотів со мною поразмовляти? Ці не про те перемови, що ти вів у Москве? Ну, до Москвы мы яшчэ дойдем. А теперь я хочу тебе показать 2 державные инвентары. Один за гэты год, а другі за минулый. Ну, что бачишь? Бачу, що державний скарб наш пустеє, грошей менше стали збирати, податки скоротилися. Вось и я про тое ж. А ты кажешь, спишь, не спишь. За что войско утрымливать будем? За что крепости ремонтовать? Вунь! У Киеве замок разбурается, там-то еще воевода грошей просить, а я не ведаю, где их взять, не могу дать. Коли далей так пойдет, то голыми и босами будем. З інвентара відать, що замежний гандаль наш змізарнів, а чому не ясно? Ось. Мытни треба проверить, пане Астафею, мытни! Наши мытники давно уже меня турбуют, особливо на заходе. Откуль монета звонкая повинна ракой литься, а я на ручаиной тонюсенькой ледве цурчить. А ти погляди, пан канцлер, що на тим заході робиться. А что? Далі Бог нічим добрим гэта не скончиться. Люди у Бога перестають вірити. Лютер кричить, що всі повинні Біблію читати, що ніяких образов у церкві і бить не повинно. Монахи женяться, монахини замуж виходять. Мерзота нейка. Был я у тых немцев и лютеров, ті яких еще евангеликов, бачу. Не такие яны уже страшные, пане Астафею. А працують так, что дай нам, Боже, з ними зраўняться, то давно б не думали, откуль гроши взять. А тое, что монахи женятся, дык и апостолы Христовые таксама жонок мели. Бачу, пан канцлер Біблії цікавиться. Брат подравал. У гонор яго і читаю, ось, завсёды со мною. З Берасці пишуть, що не тільки книги, але й проповедники їхні до нас їдуть веру новую проповедовать. Пане Астафею, вырашыў я поехать у Берасці на мытню з інспекцыяй. І погляджу, чым там мытнікі займаюцца, а заодно погляджу, як мяжа з Польшай ахоўваецца. А ты едь на ўсход у Могілёў і паглядзіш там, чым займаюцца мытнікі. Трэба паглядзець, чаму скарб пусцее і дзяржава наша не багацее. З Богом! З Богом! Шоу! А что? Что здарилося? Веша, ты ничего не ведаешь. Як таких людей на мыты берут? Мытник обовязаны ведать все. Да не побачи ти ўжо. Митник повинен казати тільки тое, що треба і коли треба. Кажи, що я повинен був почути?
Обознанные люди говорят, что хутко сюда приедет канцлер. До нас. С инспекцией. Сам канцлер? А что ему тут робить? Что инспектовать? Як что? Мяжу с поляками вядем? Но Слупы помежную землю закопаем? и Але грошу в скарб меньше стали давать? что? Ці ты не чуў, что пан Радзівіл так узялся за дзяржаўныя справы, что свету белага за імі не бачыць. Коли инспекция пройдет кепска, то и мы не побачим. Что робить? Галоўнае, каб ён не закрыў мытню. Калі не закрые, то і нас без працы Бог не пакіне. Спраўныя мытнікі заўсёды патрэбныя. Ой, не на добро он сюда приезжает. Видать, нечто задумал. Каб ему добро жилося. Ай, нічога, брат, неяк выкруцімся. Не першы раз нам сустракаць такого гостя. Галоўнае самім сказаць чаго лішняга. Будем молчать, як рыбы. А вы беда пронесла. Это что ж такое робится? Канцлер приехал, а его никто не сустракает? Так я и мяжу мог пройти незауважным. Ваш княжский мость, не могу нават уявіць, як гэта вас не сустрэлі. Мяжа у нас аховывается пильно. Варта стоит на поготове. Ну, не турбуйтеся, панове, я и хотел быть незауважным, как поглядеть, что у вас тут робится. А заодно маю до вас шэраг пытанняў по гандлі. Скажите, як гэта так сталося, что прибытки скарбу зменшилися? Куды вы глядите? Мы, ясно, вельможный пан канцлер, отказываем за мытню, а не за податки. До того ж гандлёвые люди стали меньше ездить на заход, кажут, там монета тоннейшая стала, цены растут. Откуда же нам гроши брать? Нешта я не разумею. Чаму летась сборы были большие, чем сёлета, а позалетась больше, чем летась? Дык. Поляки. Ранее яны брали с гандляроў меньше, а теперь так мы-то узнали, что хутка гандлёвым людям стане невыгодно до нас приезжать. Поляки. До того же у нас и мяжы с Польшей выразной не было. Ну, мяжу мы теперь добро уладковываем. Слупы укопаем, будзе надейно. Ужо надейно, ваша княжская мость. Вось, проповедника некага затрымали. С боку Польши шел. Якого проповедника? Пришел до нас некий ксёнз с Кракова. Пришел и кажа, что хочет у нас застаться. А его с Польши выгнали за некую веру евангельскую. А при им книжек шмат было и французских, и немецких, и латинских. И все, я думаю, евангельские. О, евангелистские. Ну, добре. Дякую, что упильновали. Вядите сюда гэтага проповедника, я хочу з ім поразмаўляць. Вот. Як звать? Откуль до нас приехал? Симоном меня звать, ваша мось. Прозвище маю Зациус, типа просто музак. Прибыл до вас с Кракова. Чим займаешься? Что робить умеешь? Я святар. Служил при катедре. Служил? А что теперь робишь? У Кракове я познайомився з верой евангельской. Почал Слово Божие читать. Ну тут мне и сказали або новой веры выракайся, або у дорогу выбирайся. Ну, так я у вас и опынуўся. Хочу пока что жить у Литве, где, кажут, свобода христианской веры небывалая квітнее.
І вось ужо, каторы тыдзень, чакаю, як справа моя вырашыцца. А что ж это за штука такая? Вера евангельская, что ты дзеля яе и место выгодное, и родный край покинул? Вера евангельская. Ну, по правде кажучи, нічога нового я вам не скажу. Покайтеся і верьте у Євангеліє, як казав святий Ян Хреститель. Я перачытваў Біблію некалькі разоў і зразумеў, што мне трэба пакаяцца. Па праўдзе, дык я і раней гэтае слово ведаў, але ўсё адкладваў, думаў, яшчэ не час. Кожны год казаў сабе, што трэба змяняць нешта ў жыцці. І кожны раз пераносіў гэтыя змены. Усё мне веры не хапала. Баяўся памыліцца, людзей баяўся. Што пра мяне падумаюць, што пра мяне скажуць. А раптам мне тое нешта зраблю, тады ізноў каяцца, ці што. І так ішлі гады. Аж аднойчы натрапілі мае вочы на словы святого апостола Паўла. Праведнік верай жыць будзе. Чакай, я так само гэтае слово не часто сустракалася. Ось, праведник верой жить будет. Скажи мне, что ты зразумел праз гэтыя словы? Нечакана трохі для мяне, што ваша мосць Біблію пры сабе мае і чытае яе, як відаць, пільна. Так, брат падараваў, чытаю яе ўжо 1,5 гады. Дык што табе адкрылася? Што ты зразумеў праз гэтыя словы? Я, ваша мосць, зразумеў, што дастаткова толькі прыняць ахвяру Хрыста, які памёр замест мяне. Я прыняў, і гэта напоўніла маё жыццё сэнсам. Якім сэнсам? Сэнс майго жыцця служыць Богу. Рабіць тое, што я рабіў, але толькі для Бога. Я быў святаром і працягваю ім быць, але я цяпер служу толькі Богу. Я маю Біблію, я чытаю яе і абвяшчаю Слово Божие. Сэнс маёй пропаведзі ў тым, каб мы абнавілі адносіны з Ісусам Христом. Дзіўныя рэчы ты кажаш. Рабіць тое, што і рабілі, але для Господа. Што ж ты нічога не просіш у мяне? Маю одну просьбу до цябе, княжа. Дазволь мне застацца ў Літве і прапаведаваць тут Евангелие. Добра, дазваляю табе застацца ў дзяржаве нашай вялікім княстве літоўскім. Прапаведуй, як разумееш. Дайце гэтаму чалавеку 5 дукатаў з майго скарбу і ахоўную грамату. Я не ведаю, чым я магу вам адзячыць. Памаліся за мяне. Буду молиться за вас, сколько маю сил. А что? Что ты заважил? Вечно ты нічога не разумееш. Як таких людей на мыць уберусь? Да не марусь ты уже. Кажи, что ты зауважил? Наш канцлер евангелик. Евангелик? Откуль ведаешь? Библию с собой постоянно носить. Это раз. Но Проповеднику гэтому заку дал ахоўную грамоту 5 дукатов. Это 2. И сюды приехал нечаканно. Это 3. что? Чакай. Першие 2 пункты я разумею. А при чым тут нечаканный приезд? Я давно зауважил, что у нас на берасти на мытню бяруць абы каго. У нашем городе евангеликов больше, чем у іншых местах, разумеешь? Не разумею. Ты что тут разуметь? Пан воевода приехал до своих одиноверцев. А заодно и мытню поглядеть, и мяжу проверить. А мой правду ты кажешь? Что нам робить? Мы повинны быть больше осторожными. Ёсць там, конечно, указания проповедников гэтых затрымліваць, книги их не забирать, але вялікай руплівасці тут проявляць не след.
Слушно кажеш. А то затримаєш якого волоцугу Євангеліка, а ён сябра нашого канцлеру. Пильность, яшчэ раз пильность. Я думаю, что хутка мы доведаемся про незвычайныя рэчы. Ага. Толькі боком яны нам не выйшлі. Кто думае головой, тому кожный будет свой. Ходим на службу, а то не будем на место, дык оправдаться не будешь. Христос памёр за безбожнікаў у вызначены час, калі мы былі яшчэ нямоглымі. Бо і за праведніка наўрад ці хто памрэ, хіба за дабрачынца, магчыма, хто і памірае. Бог жа паказвае сваю любоў да нас тым, што калі мы былі яшчэ грэшнікамі, Христос памёр за нас. Господи, дай мне зразумець, што значыць раны і кроў Сына Твайго, Ісуса Христа. Той прапаведнік у Берасці казаў, што трэба паверыць. Господи, дай мне веры. Я стаміўся ад гэтага жыцця, напоўненага мітуснёй. Я расчараваўся ў сабе і ў людзях. Я не маю больш сілаў. Господи Ісусе, Ты памёр за мяне. Дык вазьмі маё жыццё. Вазьмі маё жыццё ў свае рукі. Я хачу жыць для Цябе. Скажы мне, што я маю рабіць. Пакажы, што такое праведнае жыццё. На Цябе спадзяюся. Не пакінь мяне, бо я слабы, Господи. Николай, ты что, молишься? Малюся. Але яшчэ нядаўна ты казаў, што справы ідуць добра, трэба толькі больш працаваць і ўсё будзе мяняцца да лепшага. Да лепшага можна мяняцца толькі дзякуючы Господу. Што я зрабіў? Стаўся канцлерам, маршалкам, уладальнікам велізарнага багацця. Але ўсё гэта нішто перад абліччам Господа. Як мяне ўзгадаюць людзі гэтай зямлі, што пра мяне скажуць нашчадкі? Згіне ўсё, што Господ не дабраславіць. Николай, апамятайся і як ты разважаеш, што ты кажаш? Ці можа так размаўляць канцлер дзяржавы? Канцлер мусіць разважаць пра будучыню. І сёння я знайшоў яе. Я знайшоў сваю сапраўдную будучыню. Я іду за Господом Ісусом Христом. А мне што рабіць у тваёй манаскай будучыні? Куды мне дзецца? Я табе прапаную ісці разам са мной. Прабач, Миколай, я спадзявалася атрымаць сур'ёзны адказ.
Але як могуць прызываць таго, у каго не паверылі? Або як паверыць у таго, пра каго не чулі? Але як пачуць без прапаведніка? Таму вера ад слухання, а слуханне ад слова Божага. Ці пан канцлер ксяндзом зрабіўся? Набажэнства замест балю ладзіць. Хутчэй евангелікам. Даўно я чуў пра тое, што князь воевода да іх вялікую прыхільнасць мае. Але сёння пераконваюся, што гэта праўда. Вялікі дзень сёння ў нашай краіне. А што такога вялікага сёння адбылося? Яшчэ не адбылося, але хутка адбудзецца. Шановные гости, громадяне державы нашей Великого княжества Литовского, я запросил вас сегодня сюды, каб сказать вам одну вельми важную речь. Я долго думал и разважал над тем, что вы зараз почуете. И чем больше я думал и поглублялся, тем больше я разумел, что ни для меня, ни для краины іншей дороги нема. Усе вы ведаете, чули, что отбывается теперь на Заходе. Многие народы меняются. Некоторые краины мы уже не познаем. У чым причинах этих зменов? А причина тут одна. Вера у живого Бога. Вера у прабачэння грахоў праз ахвяру Сына Божага Ісуса Христа. За гэтай верай будучыня, таму што яна грунтуецца на праўдзе, і гэтую праўду усемагутны Господ адкрыў мне, нікчэмнаму чалавеку. Усе вы ведаеце, 2 гады таму я пахаваў сваю сястру і свайго брата. Мой брат Ян пакінуў мне толькі одну рэч. Вось гэтую Біблію. Менавіта яна і расплюшчыла мне вочы, і я не жадаю больш жыць у цемры. Я абвяшчаю, што ад гэтага моманту я выракаюся ўсіх сваіх грахоў і іду за Господам. Біблія стане асновай майго жыцця, я зраблю ўсё, каб яна стала асновай жыцця для ўсёй нашай краіны. І з Божай дапамогі, з Божай ласкі мы станем самым цывілізаваным, самым адукаваным і самым свабодным народам Еўропы. Ад гэтай нядзелі я адкрываю малітоўныя сходы ў маім палацы, на якія запрашаю ўсіх вас. Наш князь літоўскі Жыгімонт Аўгуст таксама атрымаў запрашэнне і адказаў згодай. Праз месяц ён будзе тут. Слава нашему Господу! Амен! Амен! Прошу меня пробачить, але я не могу сказать амен. Бо гэта ганьба і здрада. Мне нават соромно тут заставаться, і я покидаю гэты палац. А что ты скажешь, братья? Я не ведаю. Мне трэба падумаць. Я прывык верыць табе, але тут все так нечакана. Запрашаю сюды ўсіх вас у гэты палац на супольную малітву, пасля якой нас чакае святочны баль.
што гэта выкліча вялікую задаволенасць сярод шляхты. Ты ж сам бачыш. Ці добра ты, князь, падумаў? Ты хочаш увесці ў краіне новую веру? Не новую, але обновленную. Господ открыл мне сердце. Няма таго радзівіла, якога ты ведаў шмат гадоў. Я цяпер хрысціянін. Хрысціянін? Хрысціянін? Мне здавалася, што ты народжаны был і ахрышаны ў святой хрысціянскай веры. Народжаны, але не адроджаны, браце. Разумееш, цяжка называцца хрысціянінам і не ведаць, што напісана ў Бібліі. Цяжка хадзіць у царкву і не ведаць, збаўлены ты ці не. Раней я называўся хрысціянінам, а цяпер я ім стаў. Пачакай, калі ласка. Не паспяваю за твоей думай. Што значыць стаў хрысціянінам? Выходзіць, што я, усе нашы з табой сваякі да прыяцелі толькі называюцца хрысціянамі, але не з'яўляюцца імі? Ты ж мяне не даслухаў, браце. Пачакай трошкі і хутка зразумееш, што я меў на ўвазе. У нейкі момант я раптам зразумеў, што я з'яўляюся найвялікшым грэшнікам на ўсёй зямлі, і па сутнасці я іду ў пекла. Не перабольшвай, браце, не такі ты ўжо і кепскі чалавек. Столькі робіш для краіны. Чалавек як трава. Сёння сохне. Сёння ў росквіце, а завтра сохне. Мементо мори, браце, нішто не вечна. Пасля смерти нашей любой сестры Барбары и любого моему сердцу брата Яна, я раптам задумаўся про сын свайго жыцця. Узгадаў я словы брата, які распавядаў мне про Лютера, про Біблію, про апраўданне веры. І размаўляў з некаторымі людзьмі, якія маюць веру хрысціянскую. Я пачаў маліцца, я пачаў чытаць Слово Божие, і Господ адкрыўся мне. Скажи мне, што ёсць нашыя ахвяры, нашыя перамогі дзеля нашай краіны, калі мы ў сваім уласным жыцці не можам перамагчы грэх? Я зразумеў, што мае грахі прабачаны праз ахвяру Сына Божага Ісуса Хрыста, і ўсё, што мне трэба зрабіць, гэта паверыць у тое і пачаць жыць адноўленым жыццём. Ведаеш, в Бібліі ёсць адказы на ўсе пытанні, толькі мы яе кепска ведаем. Ну скажы мне, ты ж прагнеш, каб наша краіна, наша бацькаўшчына заяснела і закрасавала. Добро вялікага княства літоўскага – гэта майго жыцця. І майго таксама. Таму я і шукаў Господа Ісуса Хрыста, і я знайшоў яго, браце. Пані Альжбета, а што гэта у вас зараз адбылося? Ці муж ваш, шаноўны пан канцлер, веру новую прыняў? Ці пані ведала пра гэта? Ласкавая моя пані, пабожнасць майго мужа ўсім вядома. Ён часта і падоўгу моліцца, але што здарылася з ім сёння, я і сама да канца не разумею. І сённяшняя ягоная прамова для мяне таксама сталася нечаканасцю. Не ведаю, што і думаць. Калі шановная пані не разумее, то я їй патлумачу. Канцлер наш, а ваш муж, князь воевода Миколай Радзівіл, еретыком зрабіўся. Падкрэсля называе себе хрысціянінам, быццам бы мы ўсе нехрысці. Кажа аб сапраўднай веры, нібыта продкі нашыя дурнямі былі і не ведалі, во што верыць. Дарэчы, гэтай сваёй заявай ён і ваш, шляхетная пані, у бязбожнасці звінаваціў. Немагчыма яго зразумець, шаноўная княгіня. На сойме ідзе мова пра тое, што вайна блізка. Наш пан канцлер заяўляе, што ён у Бога паверыў. Біблію, бачыце, прачытаў. Як мы можам ваяваць з ворагам,
калі ў сваім доме адзінства няма, калі наш правадыр выдае такі варты жалю прыклад. Як вы думаеце, пані Альжбета, да чаго гэта ўсё можа прывесці? Я ўжо казала, што не ведаю, да чаго мне рыхтавацца. Рыхтуйцеся да самага горшага. Спачатку ваш муж страціць пасаду, а потым пакіне сям'ю. Не кажыце так. Ён мяне кахае. А нашы дзеці? Яго вялікі князь паважае. Сёння не можа быць. А заўтра вы паглядзіце, да чаго ўсё ідзе. Пан канцлер перастае цікавіцца жыццём. У доме царкву зрабіў, а потым зробіце манастыр. Дык што ж мне рабіць? Пераканайце мужа ў тым, што ён памыляецца. Скажыце, каб не ішоў за еретыкамі. Добра. Я паспрабую. На вас, шановная пані, уся надзея. Вырвіце яго з лап герэзіі. Ці можаце аддаць хвіліну на размову з жонкай? З вялікай радасцю паразмаўляю з табой, моя мілая пані. З таго моманту, як мы ажаніліся, прайшло амаль 5 год. Гэты час я лічу найлепшым у сваім жыцці. Што цябе непакоіць? Кажы мне, важна гэта ведаць. Ты мяне непакоіш, ваша мосць. Я? А ў чым прычына? Прычына ў тым, што я выходзіла замуж за аднаго чалавека, а праз некаторы час высветлілася, што я вымушана жыць з іншым. Ты змяніўся, Мікалай, змяніўся непазнавальна. Я стаў горшым. Ты стаў іншым. Я кахаю цябе па-ранейшаму, але я ніяк не магу зразумець, чаму ты пайшоў насуперак усяму свету. Уся шляхта толькі і кажа, што князь Радзівіл веру новую прыняў, з дому царкву зрабіў. Ты разумееш, што адбываецца, ты разумееш, што ўсе смяюцца. Ведаеш, Я бачу, як павінна будавацца маё жыццё. Я бачу будучыню сваёй краіны. Господ перамяніў мяне. Паслухай, калі ён адкрыў маё сэрца, ён таксама адкрые і тваё, і шляхта, якая цяпер незадаволеная, убачыць перамены ў краіне і сама зменіцца. У мяне шмат сяброў, шмат саюзнікаў. Але больш за ўсё, і менавіта цяпер мне патрэбна твая дапамога. Я прашу цябе, зразумей мяне. Моя дапамога. Ты сваімі ўласнымі словамі мяне ў бязвер'і абвінаваціў, ты публічна абвінаваціў усю шляхту ў бязбожнасці. Хочаш усіх перакроіць на свой лад, у вялікім княстве новую веру ўвесці не. У гэтым я цябе не падтрымаю, нават не думай. Ты мусіш стаць ранейшым. Ты просто не можаш быць прапаведнікам, ты дзяржаўны муж, а паводзіш сябе як ксёндз падчас казання. Цябе просто знішчаць.
дражэйшы за жонку і дзяцей. Хочаш з тобой манастыр зрабіць. Спыніся, князь, спыніся, пакуль не позна. Палац Радзівілаў! Вільня! Резиденция великого князя! Прабачце, Ваша Экселленция, до вас прибув шановний пан Адам Канарський. Вітаю, пані Адам. Надзвичай приємно бачити тебе. Да и я, признаться, вельми рады бачить вас. Что привело такого важного человека в мой стиплый дом? А чули, Ваша Святость? Князь Радзівіл стаўся евангелікам. У сваім палацы збор геретыцкі учыніў. А яшчэ запрасіў на сваё набажэнства великого князя Жигемонта. Чуў. Мало того, что публично обвясціў про свою веру, дык распачаў вялізную дзейнасць, каб яе пашырыць. Відаць, жадае, страшна нават і ўявіць, зрабіць веру евангелікаў дзяржаўнай. Прагне быць Кальвіном і Лютарам у адной асобе. Ну, дзяржаву у нас, Ваша Святость, не канцлер кіруе, а великий князь. Але мушу прызнацца, што воевода Віленскі і мяне вельмі палохае. Вітаю тебе, пане Астафею. Молились мы тут за тебе, пакуль ты там перамовы вел в Москве с тамтэйшым воеводой. Дякую за молитву, я их адчуваў. З московским князем заключили угоду. Не веру я, правда, што ён датрымае міру, але... А все воля Божия. Як ты, што ў цябе чуваць? Все добра. У Верасці открыл новую друкарню, вось катэхізіс, толькі што надрукавалі. У Берасці ён заснаваў друкарню. Не здзіўлюся, калі такая ж друкарня будзе і ў Нясвіжы. Вось яго нядаўняе выданне. Малы катэхізіс для люду простага. Па гэтым катэхізісе вучаць дзяцей у евангеліцкіх школах, што пры іхных зборах. Баюся падумаць, што будзе пасля. Шляхта пачне захапляцца новай верай, паўсюдна зборы іхныя будаваць. Хачу, каб великий князь прочытаў і спрычыніўся да веры. Трэба, каб просты народ, каб шляхта ды баяры панцырныя да слова прычыніліся. Вот што зменіць краіну. Калі так пойдзе далей, мы загінем. Спыніце пана канцлера, пакуль не позна. О, вельмі перапрашаю, але якраз пра гэта я хацеў вас прасіць. Пан, мае месца ў сенаце Великае княства, великий князь да вас прыслухоўваецца. Евангелікі робяць друкарні, і вы рабіце. Яны ладзяць школы, а вы тым жа займайцеся. У нас жа свабода. Ды такая свабода, што сёння іншыя народы нам зайздросцяць. Як, дарэчы, ідзе падрыхтоўка зямельнай рэформы? Ці ўсе Великае княства літоўскае пан канцлер разбіў на валокі? Ну, не, пакуль што не ўсе. Да сваіх земляў ніяк рукі не даходзяць. А калі сур'ёзна, то маю я на думцы, што не толькі зямельную справу нам трэба рэфармаваць, але і статут наш таксама вялікай працы патрабуе.
Ну так, конечно, бо свободы повеличились, а законы застались и старые. Ты памятаешь про мое запрошение на молитовный сход у моим палаце? Конечно, памятаю, як ты всех здивил, что в своим палаце набоженство наладил, да еще великого князя запросил. Так вось, вельми важно, что скажа Жигемонт. Бо уклаў мне Господ у сэрца, што наша краіна павінна быць евангельскай, дзе ўсе, ад апошняга чалядніка да вялікага князя будуць будаваць сваё жыццё, грунтуючыся на Бібліі. Трэба, каб свабодай людзі цешыліся ў поўнай меры. Каб жа ж гэта свабода, ласкавый пане, нас да гібелі не прывяла. Пабачце, што ў Швейцарыі робіцца. А ў немцаў? Пераканайце великага князя не ехаць да Радзівіла, інакш баюся, што мы ўжо будзем не мы, а наша краіна не нашай. Ты уже так вельмі шмат зрабіў, каб наша краіна стала евангельская, але хочу папярэдзіць тебе пра адну рэч. Якую? Непрыяцелі нашы маюць цвёрды намер перашкодзіць Жигемонту праехаць да цябе на набажэнства. Рыхтуецца змова з мэтай не дапусціць великага князя на евангельскае служэнне. А Жигемонт человек слабовольный. Куда ветер подьме, туда он и пойдет. Что ж, неўзабаве буду мець размову з яго великокняжской мосцю, паном нашим и дзецішам Жигемонтом. Только я наперад ведаю, якім будзе адказ нашага монарха. І уже скажа, што князь Радзівіл свае грошы дае на дзяржаўныя патрэбы, што яго шмат. Зайздроснікаў. Яшчэ нядаўна ён быў жанаты на Барбары, таму мае вялікі сантымент да радзівілаўскай фаміліі. Да ўсяго ж я чуў, што і сам Жигемонт цікавіцца верай евангелікаў, яшчэ лістуецца з некаторымі геретыкамі. Усё ж прашу цябе, пані каралеўскі сакратар, возьміся за гэту справу. Даю слово, што возьмуся. Калі ж Радзівіла не стрымаем сёння, заўтра ён усіх нас за сабой пацягне. Боже, барані. Аднак заявляю перад небам і перад пеклам, што я касцьмі лягу, каб не пусціць Жигемонта ў палац Радзівіла. Не перабольшвай, пане, браце. Жигемонт мае добрае сэрца, хаця часам яму не хапае цвёрдасці. Але будь упэўнены, калі ён абяцаў, ён прыедзе. Жигемонт прыедзе, будь упэўнены. Ну дай Бог. Дай Бог. Чуў? Нарэшце, хоць нешта ты ведаеш. А што чуў? Ну, што ў Вільні неспакойна. Князь Радзівіл стал евангелікам. Вось які неспакой у Вільні. Радзівіл евангелік? Адкуль ведаеш? Хто казаў? Вушы маю, дык і пачуў. Таму выклікаў нас пан канцлер у Вільню, каб некаторым паказаць, што прыбыткі ў краіне павялічваюцца. А што ў гэтым кепскага? Што кепскага? Што кепскага? Нам-то з тобой нічога. Але некаторым прыйдзецца на службу раней уставаць, бо трэба ж будзе маліцца раніцай. А калі сур'ёзна, не скруціш цяпер нічога, не схібіш нідзе. Дык што? Радзівіл цяпер будзе сам за ўсім сачыць? Ой, працягваю здзіўляцца, як пан Радзівіл цябе яшчэ са службы не пазнаў. Туга разважаеш. Там, где канцлер евангелик, там и подканцлер евангельскую веру вызнае, и писар, и маршалок, и подскарбник, усе вокол с Библиями. И, ну як-то что обыдешь? Як закон под себе подкрутишь? Что? Да. Слухай, а что нам робить?
Біблію читати треба. Кажуть, там і про митників нічого написано. Обяцаний баль! Мужи, браты, пани и паненки, я дякую вам за то, что вы пришли сегодня сюда, за то, что мы могли разом молиться и прославлять Господа нашего Иисуса Христа. Наш святочный баль мае хутка распачацца, але пакуль што мы працягваем чакаць на вялікага князя Жыгімонта Аўгуста, які абяцаў уганараваць нас сваёй прысутнасцю. Чакаем, панове, чакаем. Ці не прыехаў вялікі князь? Не, ваша милость. Посылали похолку в город, або я вернусь ни с чем. Посылайте еще раз. Добре. Чей? Что же нарушить? Чему его нема? Что такое? Не разумею. Вы чулі, што сёння ў Вільні адбылося? Не. Кажуць, што вялікі Жыгімонт ехаў уже сюды на набажэнства да Радзівіла. А тут да яго выйшаў біскап Пратасевіч і кажа: нашы продкі іншай дарогай да храму ездзілі. А потым узяў великакняскага коня за аброт і павёў у іншы бок ад Радзівілавага палацу. Дык што, Жыгімонт не прыедзе? Не. І мне вельмі цікава, як Радзівіл з гэтай канфузіі будзе выкручвацца. Хвалюйся, пан канцлер, прыедзе вялікі князь, прыедзе. Нешта доўга ён не едзе. Напэўна, я штосьці зрабіў не тое. Нешта я зрабіў не тое. Не параюся з Господам, справу змарнаваў. Миколай, трэба пачынаць. Я не магу. Госці чакаюць. Я не магу. Жыгімонт павінен быць сёння галоўным. Не магу без Жыгімонта пачынаць. Што рабіць будзем? Шляхта хвалюецца. Гонар вялікага канцлера пад пагрозай. Не будзе балю. Няма вялікага князю. І музыкі не будзе. Мужы, браты, грамадзяне, дзяржава нашай вялікага княства літоўскага. Я яшчэ раз хочу сказаць, што без вас я нішто. Без вашых шабель і малітваў нішто нашая краіна. Але сёння я вас расчарую. Балю не будзе! Якая ганьба, кара Божа на еретика. Нарэшце дачакаліся. Даведаліся, хто ёсць хто. Вялікі князь адвярнуўся ад нашага евангеліка. Дзяржаву ён хацеў змяніць. Вельмі мне прыкра, князь, што даводзіцца казаць такія рэчы ў тваім доме. Але ж баюся, іншага разу ўжо можа і не быць. Ведай жа, князь, усе твои учынкі – это вялікі смутак для айчыны. Адумайся, княжа. Тое, што ты пачаў рабіць, выгадна Маскве і Польшы, якія толькі і чакаюць зручнага моманту, каб нас захапіць. Не забывайся, князь Радзівіл, на пункты гарадзельскага правірею, якія нашы дзедзічы Вітаўт і Ягайлам супольна падпісалі. Калі будзеш і далей хіліцца да евангелікаў, то можаш і пасадзіць паставіць, бо мы будзем апеляваць да вялікага князя і не спынімся ні перад чым. Мы не спынімся. Я прошу мяне прабачыць, але ніякіх законаў, ні божых, ні чалавечых я не парушаў. Я не зрабіў нічога супраць дзяржавы нашай вялікага княства літоўскага. Больш за тое, я знайшоў тое, што я шукаў.
Усемогутный Господь открылся мне, никчемному человеку, и Он позбавил меня от вечной смерти, и я не жадаю больше жить у темры. Я не буду выракаться Господа! Я не буду выракаться Господа! Ну что, пан канцлер? Маем, что маем. Вялікі князь не прыехаў, са шляхтай выйшла нязгода, ўсё праз тваю незразумелую веру. Не разумею, для чаго табе ўсё гэта. Глядзі, Мікалай. Пасварыся з Жыгімонтам, пазбавіся пасаду, што тады рабіць будзеш? Галоўнае з Господам не пасварыцца. Не чакаў я, што Жыгімонт не прыедзе. Але не бывае так, каб усё было добра. Ёсць Бог, ёсць і д'ябал. А пра дзяцей ты падумаў, калі веру мяняў? Як яны будуць жыць, калі вакол ідзе пагалоска, што іхні бацька геретык? Альжбета. Калі я прыняў рашэнне ісці за Господам, перш за ўсё я думаў пра дзяцей. Я думаў пра нашчадкаў. І я зраблю ўсё, каб яны пайшлі маім шляхам і зрабілі гэтую краіну евангельскай. Твоим шляхом. У страшным сне не убачишь. Ты жадаешь и детям тых бедаў, што сцягнуў на весь наш род? А калі я выходзіла за цябе замуж, ты абяцаў, што я буду першай пані вялікага князства. А зараз мяне чакае перспектыва стаць жонкай збою. Ты нічога не зрабіў, каб выканаць свае абяцанні, усе твае словы. Мана. Альжбета, я прашу цябе не забываць, што гэта дзякуючы мне ты жывеш у гэтым палацы, маеш маёнткі па ўсёй Літве. Дзякуючы мне ты маеш княскі тытул і першае месцы на ўсіх балах і на ўсіх прыёмах. Ды забірай ты свае маёнткі, свае палацы і тытул. А мне пакінь выхаванне нашых дзетак. Я не хачу, каб праз твае глупствы яны пакутвалі. Вера гэта не глупства. Альжбета, вера гэта не глупства. Я яе выпакутаваў. Ты ж всё ведаеш. Ты павінна мяне зразумець. А калі я не магу зразумець незразумелых для мяне рэчаў? Вось Біблія. Пачні чытаць, і ты хутка ўсё зразумееш. У мяне шмат што ёсць да чытання. Прашу цябе, пачытай. Біблія гэта зварот Господа да чалавека. Да цябе. Дазвольце прывітаць вас, шановная пані Альжбета. Вітаю, пан міністр. Скажыце, вось як кніга, няхай сабе і Біблія, можа змяніць лёс чалавека? 2 гады таму я быў затрыманы ў Берасці. Я чакаў вырашэння майго лёсу, і Господ паслаў у той слаўны горад вашага мужа. Тады я ўпершыню пабачыў у ягоных руках менавіта вось гэтую Біблію. На той момант ён чытаў яе ўжо 2 гады. Мы разважалі над тым, што значыць праведнік
верай жыць будзе. Пасля нашай размовы я атрымаў дазвол жыць у Літве. Моя даўняя мара стала рэальнасцю, і я маю прывілей служыць Господу. А что значит служить Господу? Служыць Господу, літасцівая пані, гэта значыць рабіць тое, дзеля чаго ты народжаны, дзеля чаго цябе Творца стварыў і прызначыў. Вось, напрыклад, ваш муж, найяснейшы князь Мікалай Радзівіл, служыць Господу тым, што перамяняе краіну, а я служу тым, што будую царкву. І агульнае паміж намі тое, што, атрымаўшы адкрыццё ад Бога, мы імкнемся ўсе сілы накіраваць дзеля пашырэння валадарства Божага. А як это вы атрымалі адкрыццё? Няўжо анёл Божы спусціўся з нябёса і прамовіў вам у вушы? Каб атрымаць адкрыццё, літасцівая пані, не абавязкова пабачыць анёла. Дастаткова шукаць Бога і стаяць у праўдзе адносна самога сябе. Ён абавязкова адгукнецца на тваё запрашэнне, і гэтая сустрэча з Ісусам перамяняе ўсё жыццё. Ты перастаеш жыць для сябе і пачынаеш жыць для Бога. Пан міністр, скажите, вы лічыце, вы зрабілі правільны выбар у сваім жыцці? Лічу, што адзіна правільна. Мікалай, я пачала чытаць, і мяне адолеў сумнеў. Можа, я неправільна што чытаю, можа, трэба пачынаць з... Я думаю, что Библию треба починать з Евангелия. Найлепший варіант, на мою думку, Евангелия Павла Марка. И оно простое, ясное, зразумелой мовой написано. Но читай по одному те два раздела, и хутка ты прочитаешь весь Новый Заповед. А я подумала, может, некоторые месяцы мы могли бы читать разом. Можем почать хоть зараз. З чого почнем? З псальмов. З якого? 118. Такі вялікі. Ён крыху дае магчымасць адчуць ласку і веліч Божую. Шчаслівыя тыя, у якіх шлях беззаганны, якія ходзяць паводле закону Господа. Шчаслівыя тыя, якія захоўваюць словы ягоныя, усім сэрцам шукаюць яго. Як салодкія словы твае, паднябенне майму, саладзей замёт вуснам маім. Праз запаведзі твае я разумным зрабіўся, дык ненавіджу кожны шлях і лжывы. Слово твоё — светач для стоп моих і святло на сцежцы маёй. Я пакляўся захоўваць пастановы праведнасці тваёй і спаўняю гэта. Нахіляю я сэрца, каб заўсёды паводле тваіх пастановаў хадзіла яно аж да канца. Мікалай Радзівіл Чорны на працягу 12 год быў лідарам руху рэфармацыі ў Вялікім княстве Літоўскім. Ён заснаваў дзесяткі збораў па ўсёй краіне, друкарні ў Берасці і Нясвіжы. У Берасці было надрукавана больш за 40 кнігаў, сярод якіх славутая Берасцейская Біблія, якую яшчэ называюць Радзівілаўскай. Як фактычны кіраўнік Вялікага княства Літоўскага, Мікалай Радзівіл Чорны спрычыніўся да адной з самых удалых эканамічных рэформаў у нашай гісторыі –
валочнай памеры, а таксама да падрыхтоўкі другой рэдакцыі статута Вялікага княства Літоўскага. З імем Мікалая Радзівіла Чорнага звязаны час найбольшага культурнага і палітычнага ўздыму нашай краіны – залаты век Беларусі.